Кацярына і Владзіслаў і наш чарговы выпуск SDB.by News. У мінулую нядзелю уся салезіянская сям'я сабралася ў горадзе Смаргонь. Навошта? Там святкавалі свята святога Яна Боска, заснавальніка салезіянскай сям'і. І як там было? Там было цудоўна. Быў і Мінск, і Бараўляны, і Дзятлава, і сама Смаргонь. І ўсіх нас было больш за 500 чалавек. Дастаткова таго, што вы маладыя, каб я вас любіў. Гэтымі словамі ксяндза Боска прывітаў усіх сабраных на пачатку святой імшы рэгіянальны настаяцель таварыства святого Францішка Сальскага ксёндз Віктар Гайдукевіч. У гамілі святар падкрэсліў, што сённяшняя ўрачыстасць – гэта добрая магчымасць узгадаць самыя важныя падзеі жыцця ксяндза Боска. Ксёндз Віктар адзначыў упэўненасць ксяндза Боска ў тым, што малады чалавек па сваёй натуры не злы і значна лягчэй захаваць у ім натуральнае дабро, чым лячыць крыўды ад няправільнага выхавання. Розум, рэлігія і любоў – вось галоўныя элементы выхаваючай сістэмы ксяндза Боска. Пасія, з якой ксёндз Боска ахвяраваў сябе душпастырска-выхаваўчай працы, асноўваецца на перакананні, што выхаванне – гэта найважнейшае заданне ў жыцці сям'і, грамадства і касцёла. Да салезіянаў-супрацоўнікаў ён казаў: хочаце зрабіць добры ўчынак? Выхоўвайце моладзь. Хочаце зрабіць святы ўчынак? Выхоўвайце моладзь. Хочаце зрабіць найсвяцейшы ўчынак? Выхоўвайце моладзь. Хочаце зрабіць боскі ўчынак? Выхоўвайце моладзь. Больш гэтага, сярод боскіх учынкаў гэты самы боскі. Адметнасцю гэтага свята было прыняцце 3 маладых людзей у асацыяцыю салезіянаў-супрацоўнікаў. Трэцюю галіну салезіянскай сям'і, якую заклаў сам ксёндз Боска, добра усведамляючы, што каб працягваць распачатую ім самім справу, яму неабходна дапамога супрацоўнікаў. А імі былі Александр і Тацяна Перадковы і Владзіслав Зарэцкі. Віншуем новых членаў салезіянскай сям'і. Покликанные Твоей милосердной любовью, я хочу отказать на яе, робячи добром. Тому я, Александр Перадков. Я, Тетяна Перадкова. Тому я, Владислав Зарэцкі. Обещаю Жить годно с евангельской программой Ассоциации салезіянаў-супрацоўнікаў, а менавіта быть верным вучнем Христа в католицким костеле, працаваць у Твоим валадарстве, асабліва клапаціцца пра развіццё і збаўлення моладзі, узрастаць у салезіянскім духу і сведчыць аб ім. У адзінстве салезіянскай сям'і супрацоўнічаюць з апостальскай дзейнасцю мясцовага касцёла. Дай мне, Отче, сілу Твайго духа, каб захаваць вернасць гэтай праграме жыцця. Няхай дапаможа мне Марыя ўспамога хрысціянаў, маці касцёла. Амин. Дякуем Пану Богу. Ад імя касцёла і асацыяцыі прымаю абяцанні, дадзеныя вамі Богу у асацыяцыі салезіянаў-супрацоўнікаў. Пасля святой імшы адбыўся святочны канцэрт, які падрыхтавала моладзь з усіх салезіянскіх араторыяў.
Падчас канцэрту маладыя людзі праз спевы, танцы, сцэнкі і гульні імкнуліся паказаць, кім для іх з'яўляецца ксёндз Боска ў розных сферах іх жыцця, у сям'і, у школе і ў араторыі. А напрыканцы свята салезіяне-супрацоўнікі з Мінску падаравалі 4 араторыям настольную гульню, якую падрыхтавалі уласнымі рукамі. Сэнсам якой з'яўляецца дасягненне святасці і больш цеснае знаёмства са святым ксяндзом Боска, айцом і настаўнікам моладзі. Я удзячны яму за мой хатні араторый. These heavy thoughts will try to weigh you down, but not this time. Way up in the air, you're finally free, and you can stay up there, right next to me. All this gravity will try to pull you down, but not this time. When the sun goes down and the lights burn out, then it's time for you to shine brighter than a shooting star. Жадаем вам вось гэтыя гульні падараваць. Вось можете паглядзець, што гэта такое. Дзякую, я думаю, што гэта вельмі дастойны. Малайцы! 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 Дарагія, я думаю, што гэта вельмі дастойны такі падарунак нашых салезіян, супрацоўнікаў для ўсёй нашай салезіянскай сям'і. Яна і вельмі добра пасуе менавіта для юбілейнага года, таму што мы хочам усе разам пазнаваць яшчэ больш ксяндза Боска, яго выхаваўчую справу. На гэтым мы з вамі развітваемся. Да сустрэчы ў наступным выпуску. Няхай святы ксёндз Боска дапамагае нам усё ў сваім жыцці рабіць на хвалу Божую і дзеля збаўлення душаў. Да пабачэння! З Богам! Ксёндз Боско, лепшы сябар наш ксёндз Боско.